Штодня новыя палітвязні. Цяпер у Беларусі 495 палітычных зняволеных. Штодня новыя рэпрэсіі. Падчас спектаклю затрымалі сябру каардынацыйнай рады Аксану Зарэцкую, а таксама гледачоў. Пра падзеі дня распавядзем па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. Вітаю і запрашаю на аб'ектыў. Нам самим на местах председателям райисполкому и председателю облсполкому надо научиться воевать. К этому в стране все должны готовиться после сегодняшнего мероприятия. Военрукі навучаць воевать дзяцей. Нам никто не угрожает. Это все надумано. Все должны уметь что-то делать. Потому что все нормально. Зарплаты-то у нас как в Узбекистане, а цены как в Европе. Замарожаныя цэны размарозяць. Улады больш не могуць стрымаць коштаў, нават на хлеб. Цены растут почти что с каждым днем. На все почти товары поднялись цены. Ну нет, я не замечаю рост цен. Вообще мы живем хорошо. Пра Беларусь, а пра што яшчэ Пуцін і Байден размаўлялі за зачыненымі дзвярыма. А там, где у нас есть разногласия, это мы можем сделать все для того, чтобы мы смогли рационально и предсказуемо обсудить эти вопросы. Две великие державы. Раней, абы не было вайны, цяпер усе на фронт. Забяспечыць зброю сваіх супраць здраднікаў народу загадаў Лукашенка кіраўнікам райвыканкамаў. Мясцовыя ўлады маюць сфармаваць узброеныя баявыя структуры. Яны будуць падпарадкоўвацца не сілавым ведамствам, а вертыкалі ўлады. Панюхаць пораху давядзецца і дзецям. З верасня ў школы вернуцца военрукі. Пра то, як з беларусаў, якія, як вядома, мірныя людзі, робяць салдатаў нябачнага фронту, Юлія Цяльпук. У сітуацыі, падобнай на першыя паслявыбарчыя дні, з аўтаматамі супраць пратэстоўцаў змогуць стаяць не вайскоўцы, а мабілізаваныя ўладамі дружыннікі. Лукашенка загадаў кіраўнікам гар і райвыканкамаў сабраць лаяльных палітычнаму рэжыму асобаў і адпаведна падрыхтаваць. Яны ж маюць кіраваць гэтымі групоўкамі абаронцаў дзяржавы. Таму хочаш, не хочаш. Надо научиться воевать. Надо знать свои объекты, которые вы будете охранять. Вам надо знать каждого человека в лицо. Вы должны знать, где они находятся, чтобы не 5-6 месяцев мы их отмобилизовывали, а если нужно, подняли по тревоге, 3 суток все на местах. Охраняют те объекты, которые нужно здесь охранять. Рыхтавацца да ўнутранай тэрытарыяльнай абароны Лукашенка загадаў усім кіраўнікам сваёй вертыкалі. Патлумачыў, што трэба даваць адпор дзеячам, якія пад уплывам захаду ішлі на фактычную здраду ўласнаму народу. Палітолог Андрэй Елісеев тлумачыць магчымую мэту мілітарызацыі ўлады. Калі нават сілавы апарат з нейкай прычыны зойме умоўна нейтральную пазіцыю і не будзе такі актыўны, прыхільны яму, як раней, то фактычна ствараюцца дружыны, групоўкі, у тым ліку узброеныя на чале з мясцовай уладай, так званай, але гэта вертыкаль улады, гэта ўсё прызначаныя ім людзі, якія будуць гэтыя групы людзей кантраляваць. Войску, якое давала прысягу служыць народу, за ваенныя дзеянні супраць мірнага насельніцтва можа пагражаць трыбунал. Што пагражае чальцам выканаўчай улады за магчымы загад узняць аўтаматы супраць пратэстоўцаў? Што да законнай канстытуцыі, то як Лукашенко сам казаў, зараз не да гэтага, і тут гаворка вядзецца пра цынічныя інструменты захавання ўлады і ўзмацнення вертыкалі ўлады як адной з ягоных 3 асноўных апірышчаў разам з сілавым апаратам і Крамлём. На логіку вайскоўцаў Лукашенка пераводзіць усе часткі грамадства, пачынае са школьнай лаўкі. Менавіта школьнікі і студэнты ачолілі партызанскі рух прыхільнікаў перамен. Працы ідэолагаў і БРСМ, відаць, аказалася недастаткова. З 1 верасня ваенна-патрыятычнае выхаванне ў школах пачнуць выкладаць военрукі. Введение политруку ў школах – это частка агульнага тренду на мілітарызацыю грамадства.
і на спробу ўсё зрабіць такую камандную сістэму, каб дзяржава магла загадваць, а ўсе былі гатовыя падпарадкоўвацца. Аналітык Вадзім Мажэйка, аднак сумняецца, што дзяржава мае адпаведныя кадры на ўвасабленне гэтай мэты. У нейкай школе гэта проста дадуць дадатковую нагрузку тым людзям, якія вядуць падрыхтоўчую падготовку для хлопцаў у старэйшых класах. Недзе гэту нагрузку дадуць, можа, іншым настаўнікам, можа, фізкультурніку ці каму яшчэ. Ну, а недзе сапраўды, можа, нейкіх асноўных вайскоўцаў знаёмых нам. Частка беларусаў не бачаць праблемы, і іншыя ж насцярожыліся. Будет там парень потом служить в армии или нет, это уже вопрос 10-й. Ну, начало должно быть. Я очень миролюбивый человек, я считаю, нам никто не угрожает. Это все надумано. Вот это вот объединение с Россией, там постоянный ажиотаж, что Европа это там черти что у них, и подготовка к войне, вот, которую он показывает там. Уцягнулі ў гэтую кампанію і царкву. У Дзень Рэспублікі 3 ліпеня падчас службы святары маюць заклікаць да супакою ў Беларусі і да таго, каб рашэнні, якія прымаюцца сёння, не вялі да такога ж жаху, які адбываўся ў 20 стагоддзі. Юлія Цяльпук, Белсат. 2 гадзіны таму ў Жэневе скончыўся саміт ЗША-Расія. Гэта першая афіцыйная сустрэча лідараў дзвюх краінаў. Сітуацыя ў Беларусі была сярод заяўленых тэмаў перамоваў Джо Байдена і Владзіміра Пуціна. Што вядома аб выніках сустрэчы на гэты момант, распавядзе Яраслаў Сцешак. Швейцарская Женева сёння поўная цікаўнымі людзьмі, журналістамі, паліцыяй, вайскоўцамі ды спецслужбамі. Сустрэча Джо Байдена і Владзіміра Пуціна адбылася ў Вілье-ля-Гранж ва ўмовах надзвычайных захадаў бяспекі, ажно з калючым дротам на сценах. Расійскі прэзідэнт нават з самалёта выходзіў за бронешклом. Зусім не так паводзіў сябе Джо Байден учора і пазаўчора ў Брусэлі. Швейцарыя робіць найлепшае, што можа ва ўмовах пандэміі каранавіруса, і я вельмі ёй удзячная. У нас добрая пазіцыя для здымак, але мы наўрад ці даведаемся цалкам, што адбываецца і што дакладна кажуць за гэтымі дзвярыма. Галоўныя праблемы ці тэмы сённяшніх перамоваў – агрэсіўныя паводзіны Расіі, кібератакі на амерыканскія кампаніі, умяшанне ў выбары, ваенныя авантуры ў розных канцах свету. Таксама атручванне і рэпрэсіі супраць расійскай апазіцыі. Бромансу, сяброўства мужикоў, як у Пуціна і Трампа ў Хельсінкі 3 гады таму, тут ніхто не чакаў. Финны прекрасно организовали тогда встречу, было очень удобно, и я помню, что даже вопроса не было о том, попадет ли украинская пресса на пресс-конференцию. Вот сегодня, например, пресс-конференцию Владимир Путин даст только своему пулу, и, собственно, Байден тоже ограниченному числу журналистов. Не абышлося без інцыдэнтаў. Незвычайна кароткая супольная фота-відэасесія скончылася штурханінай. Амерыканскія журналісты распавялі пра вельмі агрэсіўныя паводзіны пуцінскай аховы, якая пачала сілай выводзіць прэсу. Аднаго амерыканца збілі з ног. Беларускі крызіс быў заяўлены ў праграме перамоваў. Что Путин прекратил поддерживать вот этому режиму, особенно после этого события, после случая с самолетом. Вы думаете, для Байдена это важное? Я думаю, что это не самый важный вопрос в этом саммите. Россия принимает активное участие в этом кризисе как проблемный фактор. Они помогают Лукашенко удерживать власть, они помогают Лукашенко проводить репрессии. То есть таким образом Россия на данный момент является частью проблемы, но у России есть еще возможность стать частью решения этой проблемы. Перамовы не скончыліся падпісаннем нейкіх пагадненняў, але Пуцін заявіў, што дамовіўся аб вяртанні амбасадараў ЗША і Расіі ў Вашингтон і Москву. Что касается кибербезопасности, мы договорились о том, что мы начнем на этот счет консультации. Из американских источников следует, что наибольшее количество кибератак в мире осуществляется з кіберпрастранства США. Я падняў пытанне магчымасці працаваць на расійскай тэрыторыі радыёсвабода і радыёсвабодная Еўропа, пытанне важнасці свабоды прэсы і свабоды слова. І я даў зразумець Пуціну, што мы не будзем дараваць замах на дэмакратычную незалежнасць ці дэстабілізацыю дэмакратычных выбараў. І мы будзем адказваць на гэта. Мы таксама абмеркавалі Беларусь. Ён не выказваў нязгоды з маімі словамі.
Больш падрабязна вынікі саміту ЗША-Расія мы падсумуем заўтра ў студыі Белсат і Аб'ектыве. Ярослаў Сцешык, Тацяна Рэут, Белсат. Еўразвяз узгадніў 4-ы пакет санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі. У спісе 78 асобаў і 7 арганізацыяў. 21 чэрвеня ў Люксембурзе адбудзецца сустрэча міністраў замежных справаў краін Еўразвязу. Падчас яе плануюць зацвердзіць канчатковую пастанову аб 4-м пакеце санкцыяў. У той жа дзень апублікуюць імёны асобаў і назвы арганізацыяў, якія трапілі ў чорны спіс. Магчыма, ў гэты ж дзень вынесуць папярэднюю пастанову пра сектаральныя санкцыі. Паехаў сустракаць калегу з турмы, а ў выніку сам апынуўся за кратамі. Гандбольнага трэнера і актывіста вольнага аб'яднання спартоўцаў Канстанціна Якаўлева затрымалі дарогу з Баранавічаў, дзе той сустракаў Дзмітрыя Руто. Спартовы журналіст правёў за кратамі 15 сотняў. Пра іншыя рэпрэсіі сённяшняга дня Алесь Баразенка. 1,5 года хіміі за каментар у суполцы «Таракан вусаты». Такі вырак суддзя чыгуначнага раёну Віцебску Алена Грабянчук вынесла 58-гадоваму віцебскаму інжынеру Васілю Глушакову. Яго прызналі вінаватым у абразе прадстаўнікоў улады. Паводле абвінавачвання 7 лютага Глушакоў напісаў нібыта зняважлівы каментар у соцсетцы «Аднакласнікі» пад здымкам міліцыянтаў, якія канфісковалі ў Дуброўні паветраныя балонікі. Сваю віну мужчына прызнаў. Раньше это было мелкое хулиганство. А сегодня это вообще уголовное дело, это нонсенс. Что я могу сказать? Почему так? Обстановку не знаете, какая у нас. Что из этого можно раздуть, сами видите. У суде Заводскага раёну Менску 3 гадамі хатняй хіміі пакаралі Александра Савосціна. Яго прызналі вінаватым паводле часткі 1 артыкулу 342 крымінальнага кодексу. Александра асудзілі за тое, што летась 11 жніўня ён быў на Менскім праспекце пераможцаў і сваімі дзеяннямі нібыта парушаў грамадскі парадак. Справу разглядала суддзя Алена Капцевіч. А вось палітычны зняволены публіцыст і актывіст анархісцкага руху Мікалай Дзядок яшчэ чакае суда. Працэс пачнецца 29 чэрвеня а 10 раніцы ў Менскім гарадскім судзе. Нагадаем, што Міколу затрымалі 12 лістапада. Яго вінавацяць адразу паводле 3 артыкулаў крымінальнага кодексу. Вядома, што дзядка збівалі ды катавалі падчас затрымання. То, что Николая осудят к лишению свободы, скорее всего, мне почему-то кажется, что это, скорее всего, так и будет. Потому что в тренде, если можно так выразиться, того, как суды наши осуждают людей, привлекаемых к ответственности как политических заключенных, то можно сказать именно так. Не пакідае рэпрэсіўная машына ў спакоі нават забітых. Падатковая хоча спагнаць з удавы Александра Трайкоўскага 11 000 рублёў. Александр, якога сілавікі забілі вечарам 10 жніўня мінулага года, быў асноўным кармільцам сям'і. Пасля ягонай гібелі жонка Алена Герман засталася практычна без сродкаў. У цяжкой фінансавай сітуацыі ёй дапамаглі неабыякавыя людзі. Улады палічылі гэта доходам і налічылі падатак. Я не ожидала. Когда все случилось, то деньги просто поступали на карту. Мне было просто не до этого, честно говоря. Это помощь люди со своей зарплаты. То есть зарплату у них уже высчитали налог, да, вот они помогли, и получается снова нужно платить налог. Да, я возмущена. За акцыі пратэсту супраць фальсіфікацыі прэзідэнцкіх выбараў са жніўня 2020 года праваабаронцы зафіксавалі больш за 33 000 адміністратыўных затрыманняў. Заведзена каля 3 000 крымінальных спраў. 493 асобы прызнаныя палітвязнямі. Алесь Баразенка, Белсат. Міністрка ўнутраных справаў Літвы Агні Белатайцы звярнулася ў Генеральную пракуратуру ў сувязі з падазрэннямі, што беларускі бок арганізоўвае незаконны правоз людзей з нашай краіны. З пачатку года літоўскія памежнікі затрымалі амаль 400 няўлічаных мігрантаў з Беларусі. Толькі з 1 да 16 чэрвеня праз мяжу без дакументавання прайшлі звыш 200 чалавек. Літва бачыць у гэтым помсту з боку уладаў Беларусі за пазіцыю літоўскага ўрада датычна сітуацыі ў нашай краіне. Абараняць участак мяжы з Беларусю літоўскім памежнікам цяпер дапамагаюць службы грамадскай бяспекі, латвійскія і польскія калегі. Будзе хлеб, будзе і абед. Толькі пытанне ў кошце. Урад Беларусі дазволіў павысіць цэны на хлеб, хлебабулачныя вырабы і дзіцячае харчаванне. Раней павялічваць кошты на гэтыя тавары было забаронена. Якога удару чакаць па гаманцы, распавядзе Ігар Станкевіч.
Дзіцячае харчаванне можа падаражэць на 4%, хлеб і хлебабулачныя вырабы амаль на 5%. До 30 чэрвеня камісія дзяржаўнага рэгулявання і цэнаўтварэння пры Савеце міністраў дазволіла павышэнне коштаў на гэтыя харчы. Перш за ўсё, чыннік гэта павышэнне цэнаў на сыравіну, а таксама на тое, што з'яўляецца ядой у свеце. Гэта і мука, гэта і все тыя кампаненты, з якіх складаецца ежа. Але зноў зрост цэнаў у Беларусі гэта чыннік перш за ўсё таго, што у нас бракуе канкурэнцыі. У нас шмат пратэкцыянісцкіх абмежаванняў. Дзіцячае харчаванне і хлеб сацыяльна значныя тавары, на якія з 28 лютага ўрад забараніў падвышаць кошты больш за 0,2% штомесяц. Усяго ў спісе 62 пазіцыі. Аднак стабілізаваць цэны не ўдалося. Паводле афіцыйнай статыстыкі з лютага падаражэлі свініна, курыца, батон і нават соль. У чэрвені праз сусветны рост коштаў на харчаванне Міністэрства гандлю ўвяло дадатковае рэгуляванне цэнаў на шэраг сацыяльна значных тавараў. Урад, нават скрыпячы зубамі, па сутнасці прызнае, што яго рэжым стабілізацыі цэнаў не працуе. І тут гэтыя дамовіліся, потым іншыя прыйдуць, пакажуць тую ж самую калькуляцыю. І зноў, ведаеце, на жаль, за 27 гадоў гэты ўрад не зразумеў азбукі, як кажуць, эканомікі. Цэны ў малой адкрытай эканомікі павінны быць свабоднымі. А ці адчуваеце вы падвышэнне коштаў на прадукты харчавання? Ну, где-то в одном магазине немножко выше, в другом ниже. Где-то оно уравновешивается. Как такового роста я не ощущаю. Колбасы подорожали, курица. Что еще? Ну, немножко овощи, фрукты. Ну, нет, я не замечаю рост цен. Вообще мы живем хорошо. На все почти товары поднялись цены. Мясо подорожало. Даже базарные цены и те поднялись дороже, чем были. Еўразійскі банк развіцця прагназуе, што гадавы рост цэнаў у Беларусі можа перавысіць 9%. Раней урад прагназаваў інфляцыю ў межах 5%. Ігор Станкевич, Белсат. Гарачая пара для абітурыентаў. Сёння іспытам па беларускай мове пачалося цэнтралізаванае тэставанне. Экзамен праводзіўся ў 41 установе адукацыі. На іспыт запісаліся амаль 18 тысяч абітурыентаў. Што праўда, гэта на 4 тысячы менш, чым летась. Наступны іспыт будзе па расійскай мове. Ён адбудзецца 18 і 19 чэрвеня. Апошнюю будзе сусветная гісторыя 8 ліпеня. На кожны прадмет прадугледжваюцца рэзервовыя дні. Для беларускай ды расійскай мовы гэта 14 і 16 ліпеня. Зарэгістравацца для гэтага трэба ў тэрмін з 2 да 9 ліпеня. А наступны наш сюжэт зроблены дзякуючы вам, а менавіта вашым відэа і фотаздымкам. Заахвочваю і надалей дасылаць нам чырвона-белую прыгажосць. Беларусь, падымайся, разам хутчэй пераможна. Протасевич не смеет сказать правды, пока София с обедом в плену. Лукавый пытает, не верим ни слову. Свободу Роману и Софье. Больш інфармацыі пра падзеі серады чытайце на нашым тэлеграм-канале. На YouTube-канале Белсат Ньюс не забывайце лайкаць нашыя праграмы. Дзякуем, што вы з Белсатам. На гэтым развітваюся з пажаданнямі ўсяго самага добрага.